У палаца Румянцевых и Паскевішаў працягвае работу выстава «Гульні краін свету». Тут можна не толькі ознаёміцца з культурай іншых куткоў планеты, але і ладзіць спаборніцтвы з сябрамі, калегамі і роднымі. Кожны зможа знайсці забаву на свой густ і темперамент. У экспазіцыі заданні на координацію, хуткасць, логіку і камандны дух. Майстар гульні, які сустракае гасцей, дапаможа зразумець правілы гульняў і пазмагацца ў паядынку. Малавядомыя нам блазар, эквілібр, рашфор и іншай забавы пераносяць гульцоў у старажытную атмасферу, калі яшчэ не было смартфонаў і камп'ютараў. Экспазіцыю смела можна назваць экалагічнай, усе элементы выраблены з натуральных матэрыялаў. Ігры інтересны будуць от 3 лет і выше, до бесконечнасці. В основном на выставку приходзяць сем'ямі аддыхаць, і зачастую родители так увлекаюцца, што, в общем-то, уже з дзецьмі іграюць майстра ігры. Бывает такое, что дети плачут, уходить не хотят. И иногда можно, вот когда заходишь в зал, не совсем понятно, да, подойдут игры или нет. Но когда начинают играть, то есть азарт гарантированный, и положительные эмоции тоже.